Неяк спакваля пачаў у мяне раз-пораз вылучацца так званы дзень ровара. У гэты час то машына сапсуецца, то сам лесапед скрадуць, а потым бацькаўскі буслік дзіўным чынам вернецца дадому. Сёлета надарылася першае. На пэўны час засталіся без 4 колаў, і таму ў чарговую вандроўку па рэчцы мусіў ехаць на 2. Але спачатку, напампаваўшы апоны, патрэніраваўся, так бы мовіць, на сабаке, звазіў на шпацыр топіка, ну а потым ужо накіраваўся да улюбёнай рачулкі. Неўзабаве высветлілася, што забыўся скрыню з прынадамі на галаўня, а менавіта ягоны клёў стараюся заспець, пакуль акавосень не заспела знянацку мяне самога. Не каючы ў кішэні заплечніка, знайшоў толькі вярчальныя блешні. Што ж, буду рыбаліць на іх, мо акунь патрапіцца. Звычайна я аддаю прывілею больш паважанаму мной галавачу, але калі іншага выйсця няма, буду спадзявацца на спатканне з акунцом. Нягледзячы на маю упэўненасць, што ўсё адбудзецца хутка, вадзянік вырашыў па-іншаму, не падарыўшы за некалькі гадзін нават кволага дзяўбунца. Маўляў, падыхай ты пакуль вода рамаеру і воднай мяты, ды паназірай за кузуркамі. А паглядзець сапраўды было што. Вось паук аса самаўпэўнена распусціў цянёты пасярод сцежкі, што праклалі вудары. Крыху ў старонцы на цурубалках мячэўніку вядуць паляванне больш сціплыя павукі. Сустракаюцца яшчэ і мятлікі з жукамі, але час размаітых жужлікаў ужо скончыўся. Цяперака на рачных берагах уладараць павукі. І вось атрымліваецца, што калі б дзяўбло, дык пэўна ж і не заўважыў бы такой прывабнасці. Дзякуй, вадзянік, за чарговую магчымасць прысуседзіцца да прыроднай гожасці. Ну а калі нацешыўся ёй, дык і акуні на гапляк завіталі. Першы злоў надарыўся о 8 гадзіне вечара, але часу да сутоння злішкам хапіла, каб самасвердзіцца ў рыбалоўлі і пацягаць акунёў. Патрапіўся і сапраўдны мацак з самавітым позіркам ды ладным станам.